Дарагія мае, у кожным звароце да вас я спрабую распавесці пра мноства важных рэчаў, паведаміць пра нашыя дасягненні, падзяліцца планамі на наступны год. Але гэтым разам я хачу прысвяціць час таму, што блізка і зразумела кожнаму – сям'і. Новы год звычайна быў для беларусаў сямейным святам. У гэты дзень сваякі з усіх куткоў краіны збіраліся разам. Вярталіся з камандзіровак, адкладалі падрыхтоўку да сесіі, адмянялі працоўныя сустрэчы. І ўсё для таго, каб сустрэць Новы год у коле самых блізкіх, у цяпле сям'і. Заходзьце, заходзьце, Машенька, як я рада цябе бачыць. Паглядзі, якія блінчыкі з курачкай я для цябе прыгатавала. Маша цяпер вегетарыянка. Мяса не есць. Ага. Зімовыя святы – гэта час упрыгожвання ялінкі, гатавання страваў, выбару падарункаў, загадвання жаданняў. Год за годам, забыўшыся пра сваркі і разыходжанні, мы сустракалі Новы год за адным сталом. Але цяпер гэта часта немагчыма. Апошнія 4 гады сталі для многіх беларусаў сапраўдным выпрабаваннем. Спачатку цяжкасці гуртавалі нас, але паступова камунікаваць адно з адным станавілася ўсё складаней. Адзін працягвае штодзённа крытыкаваць рэжым. Іншы абірае падманлівае пачуццё бяспекі і пазбягае размову пра палітыку. Адна смела імкнецца размаўляць на роднай мове. Іншая вучыць не высоўвацца, каб не наклікаць бяды. Хтосьці лічыць, што зрабіў недастаткова і кожны дзень крытыкуе сябе за гэта. А хтосьці вымушана з'ехаў, бо адкрыта выказваў сваё меркаванне. Всіх вітаю, гамарджоба! Як нас чутно? Слышно, слышно. Сделай покромче. Ой, Славочка, Славочка, як же ты прыгожа выглядаеш. Падабрэў, паздаравеў. Еще бы. У Славы теперь хинкальная диета. Маминых вареников ничто не заменить. Деточки мои, як же я рада вас бачыць. Блізкія людзі сумуюць адно па адным і з надзеяй чакаюць часу, калі іх не будуць раздзяляць сотні кіламетраў. Мы тэлефануем бацькам кожны тыдзень, дасылаем дзецям фотаздымкі хатніх жывёлаў, плануем сустрэчы раз на год, просім знаёмых перадаць закаткі. Але гэтыя маленькія жэсты клопату не заменяць сапраўдную сям'ю. Сям'ю, якой сёння дзяржава перашкаджае быць разам. А в якім вы там складе? Маринка с вами? Марина к детям в Литву поехала. 12 часов на границе простояла. І вам варта до нас у наступным годзе даехаць. Матуль, паспрабуем? Ну что ты, я уже тут. Ты же ведаешь, я дороги не вытрымаю. Добра, што я хоть так вас побачыць магу. Аня, а вы там як адзначаеце? З палякамі, нябось, на замкавую плошчу пойдзеце? Ды не, ты што? Мы тут, акрамя беларусаў, амаль ні з кім і не стасуемся. Працы шмат. Школа. Польскую вучым. А что ее учить? Они и так нас поймут. У цябе дакументы ад гэтага не залежаць. А я гляжу, ты на беларускай зусім перастала размаўляць. А ты попробуй сейчас тут поговорить на мове. Вам хорошо, вы в безопасности. Калі кожны дзень на цябе сыплюцца новыя праблемы, дзе ўзяць сілы спачуваць чужым бедам? Трывога аб пратэрмінаваным пашпарце, змаганні за візу, каб пабачыць родных, выплата рэжыму бясконцых штрафаў, месяцы пошукаў працы на новым месцы. І пасярод гэтых бясконцых турботаў мы ўсё больш баімся, што перастаем адчуваць адно аднаго і страчваем агульную мову. Что, беглым звоните? Нина, не пачинай, Святош. Новый год надо дома встречать с семьей, а не с этими вот. Славик, ты как там? Будешь чачу с местными распевать? Да не, мы с грузинами только на митинги ходили. Тише сделайте. Опять митинги. Вот чего людям дома не сидится-то? Им бы только влезть куда-нибудь. Слушай, ну зато вы никуда не влезаете. Да пробовали мы уже. Многого добились. Яшчэ даб'емся. Галоўнае працягваць. Протягивать. Это вам из-за границы, из-за ваших легко говорить. Думаете, из Европы что-то здесь изменить сможете? Мы вообще тоже не сидим сложа руки. Все, хватит.
Эта болтовня ни к чему хорошему не приведет. Тоже хотите Новый год за решеткой встречать? 30 гадоў дыктатуры прымусілі нас сумнявацца і спрачацца адно з адным. Страх застацца незразумелымі перашкаджае нам зблізіцца. Мы баімся, што развучыліся дарыць цяпло і клопат. Боль і стомленасць робяць нас самотнымі і закрытымі. Ды ўвогуле жыць крыўдамі прасцей, чым наладжваць адносіны і падтрымліваць адно аднаго. Але так важна працягваць шукаць і знаходзіць паразуменне. Папуль, все будзе добра. Ён жа пісаў у паштарцы, што хутка пабачымся. Ужо больше за палову сроку прайшло. Нас шмат, мы розныя. Але ў момант адзіноты і страху важна не забываць пра тое, што нас аб'ядноўвае. Агульная памяць пра водар бабульных дранікаў зранку, смак глазураваных сыркоў і марозіва каштан, грукат колаў электрычкі па дарозе на дачу. Мы звязаныя паездкамі ў Белавежскую пушчу, святкаваннем купалля, паходамі ў лес па грыбы. Нас яднаюць матуліны калыханкі і песні дзеда-барадзеда, журавіны ў цукры, спрэчкі пра лепшую згушчонку і школьныя экскурсіі ў Мірскі замак. Нас аб'ядноўваюць наш край і наш нораў, наш агульны дом, імя якому Беларусь. Наша сям'я – гэта не толькі людзі, родныя нам па крыві. Гэта нашыя сваякі, сябры, нашыя калегі і суседзі. Гэта і ёсць сапраўдная сутнасць нашага народа – бачыць блізкіх ва ўсіх беларусах навокал. Бачыць чужое гора як сваё і імкнуцца дапамагаць адно аднаму. Выручаць суседзяў падчас ліпеньскай паводкі, даглядаць за дзецьмі палітвязняў. А тых, хто выйшаў, падтрымліваць пасля гадоў калоніі, збіраць на лекі цяжкахворым, дапамагаць сем'ям, якія з'ехалі інтэгравацца ў новае асяроддзе, яднацца супраць беззаконня і гвалту. Усе мы хочам аднаго – быць разам, побач са сваімі блізкімі, жыць без страху за свабоду. Мы ўсе хочам будучыні без ціску і пераследу, будучыні, дзе дзяцей вучаць гуманнасці, а не рыхтуюць да вайны. Будучыні, дзе мы самі выбіраем і будуем сваё жыццё. У нашай вялікай беларускай сям'і, як і ў усіх іншых, ёсць праблемы і разыходжанні. І каб іх вырашыць, нам даводзіцца праяўляць цярпенне, павагу і разуменне. Але на гэтым і грунтуецца сям'я. Сям'я – гэта месца, дзе цябе выслухаюць, дзе цябе зразумеюць і не асудзяць, дзе падтрымаюць у любых справах, дзе клопат і любоў адолеюць страх. Наш шлях цярністы і заблытаны, але мы, як сапраўдная сям'я, яго пераадолеем. Падтрымлівайце адно аднаго, не гледзячы на ўсе перашкоды, і вы ніколі не застанецеся адны. Мы ўсёй сям'ёй будуем наш агульны дом. Дом, дзе беларус, беларусу, беларус. Дарагія мае, з Новым годам!